Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Праца любога гісторыка і наогул даследчыка нагадвае пошукі скарбу. Калі ў чалавека крыху авантурны характар, сумна ў архіве яму сапраўды не будзе. Гэта не я гавару, гэта гаворыць мой суразмоўца, беларускі гісторык, архівіст, намеснік дырэктара Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі Дзяніс Лісейчыкаў. Вітаю вас, Дзяніс Васильевич. Дзень добры. Дзяніс Лісейчыкаў, беларускі гісторык, архівіст, намеснік дырэктара Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі. Нарадзіўся ў Ганцавіцкім раёне Брэсцкай вобласці. Скончыў школу ў Баранавічах, гістарычны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, магістратуру пры ім, аспіратуру пры Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, кандыдат гістарычных навук. Сфера інтарэсаў – гісторыя уніяцкай царквы, гісторыя штодзённасці, канфесійныя архівы, генеалогія. Дзяніс Лісейчыкаў – аўтар шэрагу кніг і артыкулаў, лаўрэат прэміі Міжнароднага кангрэса даследчыкаў Беларусі, прэміі імя Францішка Багушевіча. А вы кажаце, на жаль, нашы гістарычныя архівы пакуль недаацэненыя. У нас ёсць фонды, якім зайздросцяць замежныя навукоўцы. Вось так. Якія ж дакументы, на ваш погляд, могуць зацікавіць даследчыкаў не толькі з Беларусі, а за мяжы? Справа ў тым, што нам здаецца сёння, што ўжо ўсе дакументы ў архівах давно знойдзеныя, ўжо перапісаныя ўсе архівы, ўсе фонды. Але гэта не так абсалютна. У самым нечаканым фондзе, нават у фондзе больш позняй установы, скажам, стагоддзя 19-го, можна знайсці цэлы шэраг самых цікавых дакументаў больш ранніх перыядаў. Справа ў тым, што была такая пэўная спецыфіка сістэмы судовай у свой час, што справы нейкія судовыя па маёмасці туды маглі падшывацца ў якасці доказаў самыя старыя дакументы 15-го стагоддзя, 16-го стагоддзя. Такім чынам, напрыклад, быў знойдзены самы ранні дакумент, які захоўваецца ў нашым архіве, які датуецца 1391 годам. Калі яго дакумент на пергаменце, які склаў, дарэчы, унук князя Гедыміна знакамітага, проста пачалі в якасці доказу да справы некай там 1863 года. Такога рода дакументаў у нас даволі шмат знаходзіцца кожны год. У нас праца нават ёсць такая цэлая накірунак працы па пошуку унікальных дакументаў. У гэтым годзе мы нарэшце падрыхтавалі першы том, дарэчы, гэтых унікальных дакументаў пергаментных, дзе кожны можа азнаёміцца з тым, што мы знаходзім. Таму праца архівіста ў пэўным сэнсе як праца археолага. Мы кожны год знаходзім які-небудзь артэфакт, правда, больш ці менш каштоўны. Знаходкі не толькі па тэрыторыі Беларусі сённяшняй у нас маюцца, паколькі у нас дзяржава, мы былі ў складзе Рэчы Паспалітай, Вялікага княства Літоўскага, Расійскай імперыі, то у нас могуць знаходзіцца дакументы, допустим, па тэрыторыі Польшы, Украіны, Латвіі, Літвы, усіх прылеглых тэрыторый. Ёсць дакументы, напісаныя ў Рыме, напрыклад, у Венецыі, у Канстанцінопалі і гэтак далей. Я таму і кажу, што мы яшчэ пра нашы архівы мала чаго ведаем. Намагаемся якім чынам данесці гэта да карыстальніка. Ну, скажыце, вот архіў – гэта захоўванне любых дакументаў, якія вось характарызуюць эпоху. Вось, напрыклад, калі я здам чэк з магазина, які я купіў тавары, гэта праз пэўны час будзе таксама архіўным дакументам? Добрае і цікавае пытанне. Справа ў тым, што ўсе фонды, якія ў нас захоўваюцца, яны дзеляцца на тры асноўныя катэгорыі. Першая – гэта фонды установы. Калі, напрыклад, ёсць нейкі пэўны суд, ці раней быў магістрат, то вось дакументы гэтага цалкам магістрата, скажем, мінскага магістрата, перадаваліся ў наш архіў. Другі від фондаў – гэта фонды фамільныя альбо родавыя. Калі, допустим, будзе ў нас родавы фонд Гальперовіча, так, ці нейкі асабісты фонд Навума Гальперовіча, тады, безумоўна, ў гэтым фондзе будзе змяшчацца ўся інфармацыя. Всё, што вы пажадаеце туды перадаць, що там будзе захоўвацца. Вашы фотаздымкі, дзённікі вашыя, нейкія зацемкі, там можа быць на чарнавіках, на нейкіх там аркушах паперы. І трэці від фондаў – гэта фонд-калекцыя. Калі мы з розных месцаў сабралі дакументы некага агульнага плана, скажем, калекцыя, допустим, у нас ёсць яўрэйскіх скруткаў Торы. Яны з розных сінагогаў былі дастаўлены ў пэўныя часы, але вось тым не менш ёсць такі створаны фонд агульны. І вось па гэтым прынцыпе у нас і фарміруецца наш фонд архіўны.
Ну вось, конечно, я хотел бы, каб мы убачили книжки, вот такую толстую книгу, вось Денис Лисейчыков «Святар у белорусским социуме». Давайте мы поговорим про вось ваше, скажем, захопление вот менавіта гэтай тэмай. Калі я прыйшоў пасля вучобы на гістфаку ў архіў гістарычны, там якраз такі трэба быў чалавек, які бы мог апрацаваць фонд беларускай грэка-уніяцкай духоўнай кансісторыі. Дакументы былі пераважна на польскай мове, на вось яшчэ дарэформенай рускай мове. Трэба быў спецыяліст пэўны. І я адразу, нават не плануючы займацца гэтай тэмай, вырашыў гэты фонд апрацаваць. Пасля проста ўбачыў, што столькі розных ёсць цікавых рэчаў, мала каму вядомых. Падумаў, а чаму б не зрабіць на падставе ўсяго гэтага некую працу навуковую. Такім чынам вось абараніў сваю кандыдацкую на тэму штодзённае жыццё уніяцкага святара. Таму што мяне цікавіць у гісторыі царквы не царква, не храмы, так, не некія лакацыі, а людзі гэтай царквы, чым яны жылі, які ў іх была сфера інтарэсаў, чым яны займаліся. А з цягам часу, папрацаваўшы не толькі, безумоўна, ў нашым архіве, але і ў Вільні, і ў Варшаве, Пецербурзе, ў гістарычных архівах. Вось атрымалася напісаць такі шэраг, нават, бачыце, як вы гаворыце, тоўстых кніжак. Архіўныя дакументы, тое, што вы збіраеце, тое, што вы знаходзіце, яны сведчаць пра многае. Вось я чытаў, што вот нават шлюбныя дакументы, вот тыя, што выдаваліся у свой час, былі напісаны на беларускай мове, на старабеларускай мове, так? Канешне, у нас быў росквіт старабеларускай мовы ў 16 стагоддзі, пасля быў такі пэўны заняпад у 17 стагоддзі. Але якраз такі структуры царквы і праваслаўнай, і уніяцкай, яны захоўвалі гэту пісьмовасць кірылічную, кнігі выходзілі кірылічныя на царкоўнаславянскай, на старабеларускай мове. Дакументацыя афіцыйна менавіта, метрычныя кнігі тыя ж самыя аб шлюбах, аб нараджэнні, аб смерці, яны складаліся на старабеларускай мове у тым ліку, канешне. Нацыянальны гістарычны архіў мае больш за 1 мільён адзінак захоўвання. І вось вы пісалі і гаварылі, што маем практычна ўсё, што на сёння знойдзена па гісторыі Беларусі часоў Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай. Таксама вялікая частка дакументаў тычыцца эпохі ўладарання Расійскай імперіі. Ну вот пра самы старажытны дакумент вы ўжо гаварылі. Якія яшчэ яркія дакументы ёсць, якія вот пра гэты час сведчаць? Ну, мне падабаюцца найбольш, безумоўна, самыя такія атракцыйныя пергаментныя дакументы. Гэта арыгіналы самых розных прывілеяў нашых монархаў старажытных з аўтографамі, з пячаткамі. Гэта дакументы, якія выдаваў Ежыгімонт I, стары, который у нас быў Ежыгімонт Аўгуст, і Бонасфорца, і іншыя не менш значныя прадстаўнікі тагачаснага грамадства. Ёсць подпісы аўтографа Льва Сапегі, напрыклад, ну, фактычна ўсёй эліты нашай старажытнай дзяржавы. Сярод цікавостак вельмі такіх у нас ёсць, дапусцім, яшчэ вельмі цікавы фамільны фонд Сабескіх. Гэта манаршая сям'я, знакаміты Ян III Сабескі, кароль Рэчы Паспалітай. У нас захоўваецца вось ягоны фонд, здавалася, ён павінен быць дзе-небудзь у Польшчы, там, ці, можа быць, у Францыі, ці дзе, ён захоўваецца ў нас у Мінску. Гэта перапіска даволі прыватная, інтымная, яго з жонкай, жонкі, пасля ўжо з сынам, прынцам Якубам. І мы там маем перапіску практычна з усімі дварамі ўсёй Европы. Гэта перапіска ідзе і з Вялікабрытаніі, з Шатландыяй, з Францыяй, з дзяржавамі італьянскімі шматлікімі, з Портай, з турэцкай дзяржавай. Вось, пра гэта зноў жа мала хто ведае, таму што дакументы гэтыя, канешне, не на беларускай, не на рускай мове, а на лацінскай, англійскай тагачаснай, нямецкай, старанямецкай. Прычым іх чытаць могуць, ну, мала хто можа чытаць. Зараз у архіве няма спецыяліста па ўсіх гэтых мовах, і мы, бывае, запрашаем з Акадэміі навук спецыялістаў, каб яны маглі нешта нам дапамагчы прачытаць. Гэта вось самыя такія яркія рэчы, якія я вот магу прыгадаць сходу. Адзін мой хорошы знаёмы, земляк, напісаў кнігу «Мой род да 5-го калена». Вот гэтае жаданне зведаць свой род, гэта ўзнікла не так даўно ў многіх людзей, і вось у вас зараз попыт на такі пошук свайго радавода.
Гэта самая вядомая, напэўна, дзейнасць архіва па-за межамі ўласна архіўнай галіны. Сапраўды, апошнія, напэўна, 30 гадоў ёсць такі бум пэўны генеалагічны, але думаю, гэта не з-за таго, што цікавасць толькі зараз з'явілася. Зразумела, што і раней была цікавасць. Раней проста архівы былі не такія адчыненыя. Ніхто не мог падумаць, што пэўныя дакументы па гісторыі сям'і могуць захоўвацца дзесьці ў Мінску, у нейкім цэнтральным архіве. Здавалася, што як там будзе пра майго некага дзеда з вёскі ці прадзеда дакументы ў нейкім цэнтральным архіве. Але паколькі мы захоўваем дакументы рознага маёмаснага характару па практычна ўсіх маёнтках усёй Беларусі, гэта і 19 стагоддзе, 18 стагоддзе, той же самы знакаміты фонд Радзівілаў, дзе было вельмі добрае справаводства насамрэч. Там можна знайсці самыя дробныя звесткі пра вашых продкаў, калі ім пашанцавала жыць на іх землях. Вось маім продкам па лініі маці пашанцавала, яны з земляў князёў Радзівілаў. І там нават ёсць зацемкі, калі ён там паехаў з канём па даручэнні там некага аканома панскага, там у 1763 годзе кудысьці. Там калі ён там загнаў коня, альбо там, допустим, прадаваў нейкіх шчупакоў на панскі двор. Усе гэтыя квіточкі, падрабязна, кошт, памеры тых шчупакоў усе адзначаны. Што, на ваш погляд, патрэбна сёння зрабіць для папулярызацыі нацыянальнай гісторыі? Таму што па вялікаму рахунку вось ёсць белыя плямы, ёсць тое, што мы не ведаем, ёсць тое, што фальсіфікуецца, тое, што скажаецца. Як мне падаецца, праблема ў тым, што мы вельмі падыходзім, бывае часта сур'ёзна да навукі гістарычнай. Вось нашы навукоўцы лічаць непатрэбным даносіць да шырокіх колаў грамадскасці свае напрацоўкі. Маўляў, гэта як бы такая праца, не вартая навукоўца. Але калі навукоўцы тыя, якія займаюцца гісторыяй, не будуць гэтыя звесткі ў такім папулярным выглядзе для кагосьці даносіць, то як бы тады ў чым сэнс працы гісторыка. Таму мне вельмі падабаецца, што апошнім часам стала з'яўляцца шмат розных праектаў такога навукова-папулярнага характару па гісторыі менавіта. Гэта і часопісы, парталы ў інтэрнэце, там, дзе падаецца не некі набор падзеяў, скажем, даты, там падзеі, асобы, а гісторыя, напрыклад, гісторыя касцюма, гісторыя ежы, гісторыя хваробаў, вывучаецца, скажем, стаўленне чалавека да жыцця і смерці. Гэта вось тыя моманты, якія хвалявалі людзей ва ўсе часы. Цалкам можна на нашых дакументах, на нашым матэрыяле, зноў жа з нашага архіва, все гэта можна вывучаць і падаваць вось у адпаведным выглядзе. І нашы пытанні, якія мы задаём кожнаму госцю, што для вас значыць патрыятызм? Патрыятызм гэта ў першую чаргу, як мне падаецца, гэта не проста любоў, умоўна кажучы, да радзімы, таму што гэта нейкія агульныя словы, а гэта добрае веданне, хто ты, адкуль ты, адкуль твае карані. І мне падаецца вельмі важна ў гэтым плане ведаць, кім былі твае продкі. Дзякуй за адказ. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Мне асабіста падабаюцца практычна ўсе творы Янкі Купалы. Вось калі браць за некую такую аснову, то там можна знайсці і ўсе жанры літаратурныя практычна. Тут і гумар, і сур'ёзныя нейкія рэчы, і драма, і нейкія драматургічныя творы, і вершы цудоўныя. Мне вельмі падабаюцца творы 17 стагоддзя. Вось мой перыяд, я ў захапленні, допустим, ад твораў Семёна Полацкага. Ад яго майстэрства, вось працы, у прынцыпе, з нейкімі сэнсамі, з тымі канструкцыямі і першы мадэрніст словаў. Гэта вось да майго ўласнага густа. Ці варта ўсім пачытаць Семёна Полацкага? Не ведаю. Таксама на аматара. Трэба быць падрыхтаваным чытачом. А вось Купала, мне падаецца, калі нават чалавек не знаёмы з беларускай культурай, вось пачытаўшы асноўныя творы Купалы, ён зразумее, хто такі сучасны беларус у тым ліку. А што вы зараз чытаеце? Зараз, на жаль, я чытаю ў асноўным працы вельмі спецыфічныя, вузка спецыяльныя, такія профільныя, так бы мовіць. Але вось недаўна з вялікім задавальненнем перачытаў сваіх любімых братоў Стругацкіх. Мне вельмі падабаецца іх твор «За мільярд лет да канца свету». Вось я літаральна на мінулым тыдні яго закончыў чытаць. Мой любімы твор «Цяжка быць Богам». Выдатны твор таксама. А ваш любімы беларускі пісьменнік? Сучасных я назваў бы, напэўна, Владзіміра Арлова. Вось, калі браць, як я ўжо гаварыў, самага старажытнага Семён Полацкі, так, а ў прынцыпе Янка Купала. Што для вас родная мова? Родная мова гэта той інструмент, мой працоўны інструмент, на якім я ствараю і свае працы, якім я карыстаюся штодня, і на якім мне зручна камунікаваць з людзьмі.
Ну што ж, вельмі б хацелася, каб наша гутарка таксама стала архіўным дакументам з цягам часу гадоў праз 50 ці 100. Сёння была гутарка з Дзянісам Васильевичем Лісейчыкавым, цікавым чалавекам, намеснікам дырэктара рэспубліканскага архіва. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы праз тыдзень.